Святого. Пан з вами. Сёння ў касцеле ўспамінаем Найсвяцейшую Панну Марыю Чэнстахоўскую. Молімся падчас гэтай найсвяцейшай ахвяры ў інтэнцыі за памерлых. Эдуарда Сабіну і Віктара сям'і Шчучко, Казіміра і Апалонію сям'і Кавалеўскіх, Казіміра і Нелю сям'і Зімніцкіх, Геннадзія і Анну сям'і Скурко, Кавалеўскага Браніслава Юзефу, Кавалеўскага Яна і Генуэфу і Шаранговіча Валерыя. Просім добрага Бога для кожнага з іх аб ласку вечнага жыцця. Перапросім Бога за ўсе нашыя правіны. Спавядаюся Богу Всемагутнаму. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Хрысте, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны і міласэрны Божа, Ты даў свайму народу Найсвяцейшую Панну Марыю як дзівосную дапамогу і абарону. Аддаючы пашану маці Твайго Сына, у яе цудоўным абразе з Чэнстаховы просім Цябе, учыні ласкава, каб мы на зямлі адважна баранілі веру, а ў небе праслаўлялі Тваю перамогу. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне паслання святога апостола Паўла да Галатаў. Браты, калі надышла паўната часу, паслаў Бог Сына Свайго, народжанага ад жанчыны, падпарадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі усынаўленне. А паколькі вы сыны, Бог паслаў у вашыя сэрцы Духа Сына Свайго, які ўсклікае «Абба, Ойча». Таму ты ўжо не раб, а сын, а калі сын, то і спадкаемца Божы. Гэта Слова Божае. Про ласку Твою мы разважаем, Пане, про ласку Твою мы разважаем, Пане. Великий Пан и годный великой хвалы у городе нашага Бога, Яго святая гора цудоўная узвышша, радость усёй зямлі. Про ласку Твою мы разважаем, Пане. Гора Сіён, мяжа поўначы, горад вялікага караля, Бог у ягоных палацах стаў вядомы як абаронца. Про ласку Твою мы разважаем, Пане. Як мы чулі, так і ўбачылі у горадзе Пана магуцяў, у горадзе нашага Бога, Бог умацуе яго навекі. Про ласку Твою мы разважаем, Пане. Разважаем, Боже, про Твою милосердность посярод святыні Твоей. Як імя Твое, Боже, так и хвала Твоя аж до межаў зямлі. Правіца Твоя наполнена справедливостью. Про ласку Твою мы
Разважаем, Пане. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Щасливий, хто слухає Слова Божає і заховає Його. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. A na trzeci dzień było wesele u Kanie Galilejskiej i maci Jezusa była tam. Był zaproszony na wesele tak samo Jezus i włóczni Jagonia. I kiedy skończyło się wino, maci Jezusa сказала яму: «Не маюць віна», адказаў ёй Езус: «Ці гэта мая або твая справа, жанчына? Яшчэ не прыйшла гадзіна мая». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 або 3 меры. Сказаў ім Езус: «Напоўніце збаны вадою», і напоўнілі іх аж да верху. І кажа ім: «Цяпер чэрпайце і нясіце кіраўніку вяселля». І яны занеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў вады, што стала віном, а ён не ведаў, адкуль яно ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, паклікаў жаніха і сказаў яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак знакаў учыніў Езус у Кане Галілейскай і паказаў славу сваю. І паверылі ў яго вучні ягоныя. Гэта слова Пана. Праз заступніцтва Святой Багародзіцы ўзнясём да Бога малітвы за ўвесь касцёл. Молімся за увесь Божий люд, каб ён, спадзеючыся на дапамогу Маці Касцёла, імкнуўся да нябеснай айчыны. Цябе просім. Молімся за святога айца Льва XIV, каб яго служэнне адрадзіла свет у новай евангельскай любові. Цябе просім. Молімся за святароў, каб яны сваім жыццём сведчылі аб святасці Бога і абвяшчалі яго збаўленне. Цябе просім. Молімся за тых, хто вагаецца ў сваёй веры, каб яны перамаглі цяжкасці і ўмілавалі крыж Хрыста. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб мы з радасцю дзякавалі Богу за яго бясконцыя дары. Цябе просім. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Паны Марыі Чэнстахоўскай молімся у інтэнцыі за нашых блізкіх памерлых, асаблівым чынам за Эдуарда Сабіну, Віктара сям'і Шчучко, Казіміра Япалёнію, сям'і Кавалеўскіх, Казіміра і Нелю, сям'і Зямніцкіх, Геннадзія Анны, сям'і Скурко, Кавалеўскага Браніслава, Юзефу, Кавалеўскага Яна і Генуэфу і Шаранговіча Валерыя. Просім добрага Бога, каб ён як найхутчэй адкрыў для іх брамы неба. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя просьбы і учыні, каб мы,
умацаваныя апекай Багародзіцы, з чыстым сэрцам служылі Тваёй спрадвечнай любові, праз Хрыста Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Прыми, просим Тебе, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, якія Он Тебе приносить, каб праз заступництво Найсвятейшей Марии, Мати Твоего Сына, стали действенными молитвы и были выслуханы просьбы кожного человека. Праз Христа, Пана нашага, Пан з вами. У гору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, аддаючы пашану Найсвяцейшай Марыі заўсёды Дзеве. Яна, праз дзеяння Духа Святога, зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Хрыста нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб. І падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана.
Падобным чынам па вячэры узяў келіх. Зноў табе, падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Вспоминаючи смерти з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і усім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і у Хрысце Табе, Божа, Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам, просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою.
Baranku Boży. Za Chrysta. Panie Jezu Chryste, niechaj przyjmiecie ciało i krwi Twojego na sucie осуждения, ale z miłosierności Twojej, niechaj оховує zdrowляє мою душу и тело. Ось баранок Божий, ось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Молимся.
Ласкавый Боже, мы приняли эўхарыстычны пасілак у дзень успаміну Найсвяцейшай Панны Марыі. Учыні, каб мы верна ішлі за яе прыкладам і аддана служылі справе нашага адкуплення. Праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа.
У імя Отца і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Сёння адзначаем успамін Найсвяцейшай Панны Марыі Чэнстахоўскай, свята ў гонар Маці Божай з Яснай гары, галоўнага марыйнага санктуарыя Польшчы, Маці Божу, якую шаноўваюць таксама у нас, у цудатворным, цудадзейным абразе з Чэнстаховы. Гэтую святую імшу тут, у нашым буцлаўскім марыйным санктуарыі, ахвярую за Кацярыну з нагоды дня нараджэння, яе сям'ю, просячы для іх патрэбных ласкаў, заступніцтва Маці Божай, каб абараняла ад усіх небяспекаў для душы і цела і вяла да збаўлення. Каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай святой імшы, на пачатку перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Хрысте, змілуйся над намі, Хрысте, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны і міласэрны Божа, Ты даў свайму народу Найсвяцейшую Панну Марыю як дзівосную дапамогу і абарону. Аддаючы пашану Маці Твайго Сына ў яе цудадзейным абразе з Чэнстаховы, просім Цябе, учыні ласкава, каб мы на зямлі адважна абаранялі веру, а ў небе праслаўлялі Тваю перамогу. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне з кнігі прарока Ісаі. Слова, якое бачыў Ісая, сын Амоса, пра Юдэю і Єрусалем. Станецца ў апошнія дні, што гара дома Пана будзе пастаўлена на вяршыні гораў і ўзвысіцца панад пагоркамі, і пацякуць да яе ўсе плямёны. І пойдуць многія народы і скажуць: прыйдзіце і ўзыдзем на гару Пана ў дом Бога Якубава, і навучыць ён нас сваім шляхам, і мы пойдзем ягонымі сцежкамі. Бо з Сіёна выйдзе закон і слова Пана з Єрусалема. І будзе ён судзіць плямёны і асудзіць многія народы, і перакуюць мячы свае на плугі і дзіды свае на сярпы. Не ўздыме народ на народ мяча, і не будуць больш вучыцца ваяваць. Доме Якуба, прыйдзіце і пойдзем у святле Пана. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пра ласку Тваю мы разважаем, Пане. Пра ласку Тваю мы разважаем, Пане. Вялікі Паны, годны вялікай хвалы, у горадзе нашага Бога, яго святая гара, цудоўная ўзвышша, радасць усёй зямлі. Пра ласку Тваю мы разважаем, Пане. Гара Сіён, мяжа поўначы, горад вялікага караля. Бог у ягоных палацах стаў вядомы як абаронца. Пра ласку Тваю мы разважаем, Пане. Разважаем, Божа, пра Тваю міласэрнасць пасярод Тваёй святыні, як імя Тваё, Божа, так і хвала Твая ажно да межаў зямлі, правіца Твая напоўнена справядлівасцю. Пра ласку Тваю мы разважаем, Пане. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Шчаслівыя, хто слухае Слова Божае і захоўвае яго. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вамі. Чытанне святого Євангелія паводле Іана. Хвала Табе, Пане.
На трэці дзень было вяселле ў Кані Галілейскай, і маці Езуса была там. Быў запрошаны на вяселле таксама Езус і вучні ягоныя. І калі скончылася віно, маці Езуса сказала яму: «Віна не маюць». Адказаў ёй Езус: «Ці гэта мая або твая справа, жанчына? Яшчэ не прыйшла гадзіна мая». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для жыдоўскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 або 3 меры. Сказаў ім Езус: «Напоўніце збаны вадою». І напоўнілі іх ажно даверху. І кажа ім: «Цяпер чэрпайце і нясіце кіраўніку вяселля». І яны занеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў вады, што сталася віном, а ён не ведаў, адкуль яно ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, паклікаў жаніха і сказаў яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно ажно дагэтуль». Такі пачатак знакаў учыніў Езус у Кані Галілейскай і паказаў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Гэта слова Пана. Праз заступніцтва Багародзіцы ўзнясём да Бога малітвы за увесь касцёл. Молімся за ўвесь Божы народ, каб, спадзяючыся на дапамогу маці касцёла, імкнуўся да нябеснай айчыны. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за святога айца Папу Льва, каб яго служэнне адрадзіла свет у новай евангельскай любові. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто не сталы ў сваёй веры, каб перамаглі цяжкасці і палюбілі Хрыста. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы о патрэбных ласках Божым, благаслаўленні апецы Маці Божай для Кацярыны з нагоды яе дня нараджэння і для яе сям'і. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай Еўхарыстыі, каб мы з радасцю дзякавалі Богу за яго бясконцыя дары. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы, умацаваныя апекай Багародзіцы, з чыстым сэрцам служылі тваёй спрадвечнай любові. Праз Хрыста, Пана нашага. Благословлены ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы твоей шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Табе яго ахвяруем, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благословлены ты, Божа, навеки. Благословлены ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы твоей шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх. Табе яго ахвяруем, каб яно стала для нас напоем духоўным. Благословлены ты, Божа, навеки. Моліцеся, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Спрадвечны Божа, аддаючы пашану маці твайго сына, пакорна цябе просім, няхай святая ахвяра, якую мы табе складаем, праз ласку тваю ачысціць нас саміх, учыніць нас саміх для цябе вечным даром.
праз Христа Пана нашага. Амінь. Пан з вами. Угору серцы подякуем Пану Богу нашему. Это і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты ўчыніў у сваіх святых. Аддаючы пашану найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Тваю дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна. Вялікія справы Ты ўчыніў на ўсёй зямлі і сваю міласэрнасць распасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе спаслаў людзям збаўцу Езуса Хрыста, Твайго Сына і нашага Пана. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана, гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. І Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечнаму еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя,
Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, а мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы, згодна з Твоёй волі, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш навекі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Христос, баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Праслаўляйце Пана Бога нашага, бо ў Марыі слузе сваёй Ён з'явіў сваю міласэрнасць. Молимся. Пане наш Божа, умацаваныя нябесным спажыткам, пакорна Цябе просім, учыні, каб мы словамі і учынкамі вызнавалі Твайго Сына, народжанага з Дзевы Маці, якога мы прынялі ў найсвяцейшым сакраменце, які жыве і валадарыць навекі вечныя. Пан з вами. Няхай благословіць вас Бог усемагутны, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михале, беражы нас у змаганні, будь нам обороною супраць спакусаў і пастар злога духа. Покорно просим, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, могутнасцю Божию скинь
и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заусюду. Панна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас наручай, Сыну Своему